нечалавечыя ўмовы працы, адсутнасць медычнай дапамогі і ўмовы ўтрымання, якія нават не падыходзяць пад панятак існавання. Гэта тое, з чым сутыкаюцца палітзняволеныя. Сёння дзень салідарнасці з беларускімі дысідэнтамі і дысідэнткамі. Дата, якая заклікае ўспомніць нас пра тое, якія выпрабаванні даводзіцца праходзіць усім тым, хто выбраў свабоду. І за гэты выбар яе страціў. Жоўтая бірка ў калоніі ці СІЗА – знак не толькі жалезных перакананняў і добрых намераў, але і таго, што тваё жыццё для прадстаўнікоў улады нічога не каштуе. Абмежаванне сну, сродкаў гігіены, дыскрымінацыя і парушэнне правоў чалавека. Гэта ўсё тое, з чым сутыкаюцца нашы палітвязні і палітвязанкі кожны дзень, пакуль знаходзяцца ў палоне. Чым больш і часцей мы будзем пісаць, казаць і паказваць усё гэта, тым больш вачэй з усіх куткоў света ўбачаць праблему рэпрэсій над вязнямі сумлення ў Беларусі. Давайце дапаможам